Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печенькова. 5 беларускіх добраахвотнікаў будуць судзіць за тэрарызм. Справу супраць іх перадалі ў суд. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ваяроў абвінавачваюць у шэрагу злачынстваў экстрэмісцкай, тэрарыстычнай ды іншай скіраванасці. Да моманту перадачы справы ў суд яна была ў вядзенні следчага камітэту. Пры гэтым імёны добраахвотнікаў, якіх збіраюцца судзіць, не паведамляюцца. Невядома і тое, дзе цяпер знаходзяцца ваяры. Латвія ўводзіць узмоцнены кантроль тавараў на мяжы з Беларусю і Расіяй. Захада будзе дзеяць да 30 чэрвеня. Паводле часопісу «Латвія с Вестэнэніс» тавар, у складзе якога доля расійскай ці беларускай прадукцыі складае не менш за 10%, будзе праходзіць праз афіцыйную ідэнтыфікацыю, фізічнае правяранне, а таксама пробы для лабараторных даследаванняў. Пастанову ўвесці кантроль латышскі бок тлумачыць асцярогу наконт бяспекі харчовых прадуктаў і кармоў, што ўвозіцца ў Латвію з гэтых дзвюх краінаў. 2 беларускія банкі трапілі пад санкцыі еўразвязу. На гэта звярнула ўвагу выданне «Рэформ Ньюс». Гэтак у 16-й санкцыйны спіс еўразвязу супраць Расіі залучылі банк «Белвэб» і «Белгазпрамбанк». У заяве Еўракамісіі адзначаецца, што установы выкарыстоўвалі расійскі аналог SWIFT – сістэму перадачы фінансавых паведамленняў, з дапамогай якой банкі РФ абыходзілі санкцыі. Таксама абмежаванні ўвялі супраць беларускага прадпрыемства «Інтэграл». Паводле еўрапейскіх чыноўнікаў, вытворца паўправаднікоў і інтэгральных схем прадаваў сваю прадукцыю расійскім арганізацыям, што ўдзельнічаюць у вайне супраць Украіны. У тым ліку Роскосмасу, Ульянаўскаму канструктарскаму бюро прыборабудавання і прадпрыемству «Радар ММС». А пазней гэтыя тавары знаходзілі на полі бою. Рада бяспекі ААН ухваліла рэзалюцыю ЗША наконт Украіны. Яе стваральнікі заклікаюць да хуткага міру. Пры гэтым не асуджаюць расійскай агрэсіі. За прагаласавалі 10 чальцоў Рады бяспекі. Сярод іх ЗША, Расія і Кітай. Яшчэ 5 краінаў, у тым ліку Францыя і Вялікая Брытанія, устрымаліся. Тэкст рэзалюцыі, прымеркаваны да 3-й гадавіны поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, складаецца з 3 абзацаў. У іх Вашынгтон заклікае да найхутчэйшага спынення канфлікту і надыходу міру паміж дзвюма краінамі. Таксама стваральнікі праекту выказваюць спачуванне ў сувязі з гібеллю людзей, ды адзначаюць, што галоўную мэту ААН ёсць падтрыманне міжнароднага міру і бяспекі. Армянскую блогерку Розу Бабаханьян, якая была пад арыштам у Менску, вызвалілі з-пад варты. З Беларусі яе вывезлі бізнес-джэтам Віктара Лукашэнкі. У соцсетках апублікавалі відэа, на якім відаць, як блогерку сустракаюць у аэрапорце Еревану. Я казала сабе, пакуль не прызямлюся, не паверу, што я на радзіме. Пасля ўсяго, што я перажыла, гэта было падобнае да цуду. Пра затрыманне жанчыны стала вядома 14 лютага. Яе абвінавачвалі паводле 5 крымінальных артыкулаў, у тым ліку за распальванне варожасці і прапаганду вайны. Таксама на мінулым тыдні яе судзілі за распаўсюд экстрэмізму. Для вызвалення блогеркі свае сувязі падключыў армянскі алігарх Гагик Цуракян, які мае цесныя сувязі з Віктарам Лукашэнкам. У Беларусі ўпалі заробкі. У студзені нашыя суайчыннікі атрымалі менш на 266 рублёў. Паводле звестак Белстату, у студзені сярэдні намінальны заробак склаў больш за 2400 рублёў, тады як у снежні беларусы атрымалі амаль 2700. Такое зніжэнне звязанае са снежаньскімі даплатамі і прэміямі, а таксама з вялікую колькасцю выходных у студзені. Найбольшыя заробкі атрымалі беларусы, занятыя ў сферы высокіх тэхналогіяў, а таксама ў фінансах і страхаванні. Самыя нізкія заробкі ў сферы адукацыі і культуры. Коронавірус нікуды не знік і ёсць прычынаю захворвання на пнеўманію. Рэспубліканскі цэнтр гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя заклікаў беларусаў рабіць прышчэпкі ад COVID-19. Паводле санітарнай службы вакцынацыю ад коронавірусу, як і ад грыпу, варта рабіць штогод, каб фармаваць імунітэт да канкрэтнай інфекцыі. Не варта забываць, што вакцыны не абараняюць ад таго, што вы не захварэеце гэтай інфекцыяй. Яны гарантуюць, што калі вы заразіцеся грыпам або каранавіруснай інфекцыяй, хвароба пройдзе ў лёгкай форме і не будзе ніякіх непрыемных наступстваў. Міністэрства аховы здароўя прыхоўвае статыстыку, звязаную з захворваннем і смяротнасцю ад COVID-19. Частку дадзеных на пачатку года апублікавалі кіберпартызаны. З іхных звестак залішняя смяротнасць на піку пандэміі склала 90 000 асобаў. Прыблізна столькі жыццяў паводле разліку адмыслоўцаў забраў і COVID. На паўночным усходзе Менску можа пагоршыцца якасць вады. Праблема паўстала праз аварыйнае адключэнне электраэнергіі і спыненне працы помпаў вадазбору Бараўляны. Пра гэта паведамляе Менскводаканал.
У выніку аварыі на менскіх кабельных сетках часова былі перабоі з вадой у дамах на вуліцах Мірошнічэнкі, Сядых, Каліноўскага, Лагойскім тракце ды іншых. У тым жа раёне амаль на гадзіну спыняўся грамадскі транспарт і не працавалі светлафоры. Замест шэрагу тралейбусных і трамвайных маршрутаў уводзілі дадатковую лінію аўтобуса нумар 906 дыспетчерскай станцыі Карбышева-Чырвоная. На гэтым я з вами развітваюся. Захвач выставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і до сустрэчы.